Сёння ў аграгарадку Ляскавічы Петрыкаўскага района прайшло пасяджэнне аргкамітэта 6-га міжнароднага фестывалю этнакультурных традыцый «Кліч Палесся». Свята запланавана на 15 жніўня, а пакуль удзельнікі пасяджэння абмеркавалі арганізацыйныя пытанні і зацвердзілі праграму фестывалю. Ляскавічы наведалі нашы корэспандэнты. У гэтым годзе міжнародны фестываль «Кліч Палесся» пройдзе ў новым фармаце. На тэрыторыі яго правядзення адбылася маштабная рэканструкцыя. Змянілася ўсё, ад набярэжнай да выставачных пляцовак. Сёлета культуру Палесся прадставяць 8 районаў Гомельскай вобласці і 3 Брэсцкай. Па ацэнцы кіраўніцтва нацыянальнага парку Прыпяцкі, па стане на гэты дзень запланаваныя работы выкананы на 99%. Заўтра тут адбудзецца суботнік, а таму сумненняў у тым, што тэрыторыя фестывалю будзе гатовая, для правядзення свята няма ні ў каго. Дарэчы, пасля завершэння фестывалю узведзеныя пабудовы разбіраць не будуць. Гэта будзе своеасаблівы парк адпачынку для жыхароў аграгарадка і турыстаў. Сегодня, конечно, там все предусмотрено, даже заход теплохода с Припяти, вот этот «Белая Русь» теплоход, раньше мы его не могли принять, вот сегодня он может смело заходить к нам. И я думаю, что это в Беларуси одно из направлений водный туризм, особенно перспективные. І асобна это будзе, канешне, казацца рэкі Прыпяць. Падчас пасяджэння аргкамітэта размова аб фінансаванні мерапрыемстваў фестывалю і прыцягненні спонсарскіх сродкаў, а таксама ўдзелі ў фэсце прадстаўнікоў замежных дыпламатычных місій, акрэдытаваных у Беларусі. На сённяшні дзень прыехаць на Гомельскае Палесся ўжо выказалі намер 16 дыпламатаў. Асаблівая ўвага падчас пасяджэння праграме фестывалю. У гэтым годзе арганізатары прадугледзелі шэраг новых мерапрыемстваў на кшталт эканамічнага форуму і семінару турыстычных аператараў. Адкрыццё запланавана на 12 гадзін 15 жніўня. Далей канцэрты прафесійных і аматарскіх калектываў, майстар-класы рамеснікаў, канцэртна-гульнявая праграма аўтэнтычных калектываў «Фолькфэст», выстава работ «Міфалогія Палесся ў дрэве», сярод традыцыйных конкурс прыгажуня Палесся і спаборніцтва рыбаловаў. Члены аргкамітэта 6-га фестывалю «Кліч Палесся» перакананы, адмаўляцца ад лепшых напрацовак не трэба. Мы должны прыдаць более масштабнасць мерапрыяцця. Если мы начинали с этого, почему тогда мы отказываемся? Поэтому, Владимир Александрович, вы не услышали. У вас один день на организацию. Финансовый вопрос, там небольшой сумма финансовая для поддержки. Если надо там какие-то, условно называю, материалы, то будем решать в понедельник. Асобная размова аб пытаннях бяспекі падчас правядзення фестывалю «Кліч Палесся». Гэта і ахова правапарадку і работа медыцынскіх брыгад. Некалькі пытанняў да прадстаўнікоў дзяржаўтаінспекцыі. Удзельнікаў чакаецца шмат. Неабходна не толькі рэгуляваць патокі, але і прадугледзець месцы для стаянак транспарту. Апрача таго, падчас фестывалю тут будуць пастаянна знаходзіцца брыгады выратавальнікаў. Атрадна адметіць, што ён превращаецца з такого змеснага фестывалю в міжнародны, в республіканскі. И несмотря на то, что он этнокультурный, мы видим, что по наполняемости он становится намного богаче. Там и погрузился и экономический форум, там и туристическая отрасль будет рекламироваться. Большое количество ожидается представителей других стран, посещения дип-служб и так далее. То есть мы должны рекламировать себя, показывать и показывать такие уникальные края, какими является Национальный парк Припяти. И вот я думаю, что мы это с успехом делаем. Алексей Сенцюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель», Петриковский район.